Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Коли любите мяне, будете заховувати мої заповіді, і я попрошу Отця, і дасть вам іншого сутішальника, каб був з вами навеки, Духа правди, якого світ не може прийняти, тому що не бачить його і не ведає. А ви його ведаєте, бо він з вами єсть і у вас буде. Не покину вас сиротами, прийду до вас. Яще криху, і світ уже не убачить мене, бо ви ж убачите мене, бо я живу, і ви жити будете. У той день спознаєте, що я у Отцу моїм, і ви во мне, і я у вас. Хто має заповіді мої і заховує їх, той любить мене. А хто любить мене, того полюбить Отець мой, і я полюблю його і об'явлюся йому». Гэта слово Пана. Миловані брати і сестри, шановні радіослухачі, сьогодні вже чуємо все більше і більше, може не перший раз уже великодний період, але так перший раз так виразно, і будемо чути ще більше про обіцяння Духа Святого. Ось Ісус сидить з апостолами, він вже давно їм говорить про які такі, можна сказати, намеками, навіть не намеками, але просто, що я від вас одійду. Але прийде за мене ніхто інший. Можемо уявити собі, що у їх головах було, як це, ти відходиш від нас. Нам не треба ніхто інший. І він обіцяє їм Духа Святого. Може, вони до кінця не розуміли, що це для нас зрозуміло. Свята Троїця, Бог Отець, Син, Дух Святий. А тоді для їх це все ще тільки складувалося у їх головах. І справді це могло бути зв'язано з неким страхом. Ісус обіцяє цього Духа, і уже у першому читанні чуємо, що справжнє християнство починалося тоді, коли люди, в даному випадку самаряни, отримали Духа Святого. Цікавий момент хочеться підкреслити у першому читанні. Філіп приходить у самарійський город. Важно ведати, що це не Філіп апостол. Коли пам'ятаємо добре дії апостольські, апостоли не справлялися з усіма обов'язками, хотіли тільки обвіщати Боже Слово і вибрали 7 діяконів, серед яких був, наприклад, Стефан, якого камінували. І перший з цих діяконів був Філіп. І ось це менавіто Філіп приходить у самарійський город і робить там, можна сказати, таку евангелічну революцію. Бачить суди, нечистые духи выходят, шмат спарализованных, кульгавых оздоравливается, обвящается Божье Слово, Самария поверила. Самария, памятаем, что это был народ ворожий юдеям, скажем, которые находились во взаимной ненависти. И вот апостолы и первые христиане, можно сказать, чуют, что Самария навернулась. Филипп диакон. И тогда посылают апостолов. Апостоли, які ускладають руки і дають Духа Святого. Це цікавий момент. Ось апостоли і наступники апостолів, біскупи, які уділяють Духа Святого. Можемо по-разному відноситися до Костела. Можем, скажем, есть люди, которые добро обвящают Божие Слово, великие евангелизаторы, проповедники, которые роблять это пригожее, навіть чим біскупи і уся влада Костела. Есть люди, которые роблять шмат судов, знаков, християнські, скажем, розповсюджують місіонери, мацнее, чим біскупи навіть. Але ніхто. Это таки для нас, християнам, католиков, так само знак напомін, що ніхто, апроч біскупів, не має улади давати Духа Святого. Це найвищий дар. Перед тим, як апостоли отримали Духа Святого, вони ховалися у страху, за замкненими, зачиненими дверами. Тільки після отримання Духа Святого вийшли за дом, вийшли з дому. Сьогодні нам теж, може, не хапає Духа Святого, ягоної одваги. І, звісно, нам у голову приходить усім сакрамент біжмування, який більше з нас або мела, або хто не мав, ще чекає з причини пандемії, може, криху відкладені сакраменти біжмування в наших парафіях білоруських і не тільки. Але, справді, це такий знак, коли припоминаємо собі, що таке улада. Біскуп – це
и за охоту молиться за своих пасторов. Бискуп — это не некая функция, не директор фирмы, не генерал у погонах. Бискуп — это той, кто має владу Христа. Такі хочеться, скажем, таких міні-катехезе, такі подкреслить важный аспект у костёле католицким, не только у католицким, але у католицким он вельми важный, называется сукцессия, то есть наступство Христовой улады. Христос выбрал своих апостолов по своих критериях, тех, кого сам хотел. И апостолы были кіраўнікамі костёла, имели уладу давать Духа Святого, давать полную христианское життя, имели гэтую уладу. Яны позднее накладывали руки, в данном выпадку на людей, это сакрамент бежмавання, накладывали руки с молитвой на тех, кого выбирали своими наступцами, последовниками. Тыя накладывали далей, и так эта Христовая улада передаецца до сённяшняга дня. Біскупы таксама высвячаюць святароў. Кожны святар мае гэтую уладу самога Христа, якая перадаецца бесперапынна з пакалення ў пакаленне. Кожны біскуп мае поўню гэтай улады Христовай, якая перадаецца з пакалення на пакаленне. Таму гэта не нейкія пустыя абрады, это не звычайнае кіраўніцтва. І біскуп сапраўды вельмі адказнае заданне, якое патрабуе нашай падтрымкі і малітвы. Гэта, скажем, вялікі дар, які незалежна ад асобы Бог дае праз гэтых людзей, праз гэтай асобы, праз гэтых пастыраў Духа Святого. Таму такая заахвота таксама з нагоды это Божага Слова, таксама ім памаліцца за нашых пастыраў. Другая рэч, чуем прыгожыя словы апостола, паслання святого апостола Петра, першага папы рымскага, можна сказаць. Ён кажа: «Христа Пана свяціце ў вашых сэрцах, будьце заўсёды гатовымі даць адказ кожнаму, хто патрабуе ад вас слова пра вашую надзею». І іншыя тлумачэнні, пераклады могуць сказаць: будьце гатовыя абараніць вашу веру. Есть такое слово у хрысціянстве, такая навука, даволі распаўсюджаная, сёння яна крыху інакш называецца. Раней да сабору яна называлася апалогія. Абарона веры. Апалагеты — тыя, хто бароніць веру ад розных нападак. І кожны хрысціянін павінен мець такую ахвоту, жаданне бараніць сваю веру, даказаць і бараніць не толькі ад нападу, што вы там такія сякі, ад нейкіх насмешак. Тут зазвычай просто трэба закрыць вушы і пропусціць мімо вушэй. Але даказаць, як кажа апостол Пётр, хто патрабуе ад вас слова пра вашу надзею. Сёння многія могуць пытацца, думаю, большасць з вас сустракалася з такім. Чаму ты верыш, чаму ты ходзіш у касцёл? А вось цяпер трэба ўсім дома сядзець, а вы ходзіце ў касцёл, у царкву. Што ж ты такое там верыш? А чаму Бог не дапамагае? А чаму столькі зла? А чаму столькі грахоў у самім касцёле ці ў самой царкве? Людзі будуць пытацца, пытаюцца і маюць на гэта права. Вось чаму ты молішся, навошта гэта табе, і што гэта табе дапамагае? Вось мы гатовыя даць адказ на гэта. Можа, не даказаць, але вось сказаць, чаму я веру. Ці вера гэта для мяне такое, вось выконвае абрады. І часта бывае, што калі хрысціянін сустракаецца з такімі пытаннямі, разводзім рукі, не ведаючы што сказаць. Бо так навучылі мяне, так нешта прывыклі, так трэба. Ці магу я бараніць сваю веру? Пётр заахвочвае да таго, каб бараніць сваю веру, каб умець даказаць, а для гэтага патрэбная катэхеза. І не толькі тое, што святары і сёстры ў касцёле вучаць дзяцей. Першыя настаўнікі — гэта бацькі, але мы таксама, як дарослыя людзі, не спадае з нас абавязак самаадукацыі. Як кожны, не знаю, урач, кожны настаўнік, кожны нейкі спецыяліст у пэўнай галіне павінен, скажем, павышаць сваю кваліфікацыю, так і мы, хрысціяне, абавязаны. Вось пытанне: сёння мы больш часу праводзім дома. Калі на працу ходзім, ўсё ж такі рэальна больш часу праводзім дома. Больш часу, адпаведна, праводзім у інтэрнэце. Пытанне: аж вось калі давайте зробім рахунок сумлення, што мы там глядзім, што мы там чытаем і шукаем, вось колькі працэнтаў з гэтага нешта Божае і хрысціянскае. А ёсць шмат рэчаў добрых, прыгожых, з которых можна адукавацца, развіваць, шмат спосабаў пазнавання сваёй веры.
Што ніхто не гаворыць пра кніжкі. Сёння, на жаль, мы развучваемся чытаць кнігі. Таксама, наколькі мы клапоцімся, у нас з'яўляецца пытанне часта, пэўныя рэчы нам незразумелыя, Біблія часта незразумелая, і не заўсёды ёсць доступ да святароў ці катэхетаў, ці сясцёр законных. А вось ці спрабаваў хоць раз знайсці сам, пашукаць, спытацца. Ёсць шмат каментароў, шмат розных сайтаў, старонак, відэа, літаратуры, катэхізіс каталіцкі. Ужо да мінімальных версій самых магчымых зрабілі кампендыі. Яшчэ этой кніжачкі для бежмавання яшчэ больш тонкія. Бяры, чытай, хачу, бяры, не хачу. Наколькі мы клапоцімся пра развіццё сваёй веры. І зноў жа патрэбны для гэтага дар Духа Святога. Апосталы разумеюць все, што вучыў Христос 3 гады, яны разумеюць толькі тады, калі атрымалі Духа Святога. І сёння Jesús кажа пра свой адыход: «Я папрашу Айца і дасць вам іншага суцяшальніка». На беларускую мову это слово тлумачыцца суцяшальнік. У многіх перакладах на розныя мовы ужываецца слово параклет. «І дасць вам іншага параклета». Такое грэцкае слово ад параклео прызываць. Яно ўжываецца часта нават у малітвах, у тэрміналогіі касцёльнай. Можам спытаць, а што это за параклет? Ну, параліч знаем, пендрайв знаем, што за параклет? Параклет – гэта, вядома, што пра Духа Святога, але паказвае не той, кім ён ёсць Богам, а паказвае, можна сказаць, ягоную функцыю, навошта патрэбны нам Дух Святы. 3 такія асноўныя функцыі. Першае, пераклад, значэнне – гэта абаронца, як адвакат у судзе. Той, хто будзе бараніць нас не ад людзей. Мы б хацелі некага таго, хто нас будзе бараніць ад іншых людзей і дапамагаць нам паставіць іншых на месца. Не. Адвакат, які бароніць нас ад сатаны, ад граху і ад сябе самога. Ёсць прыгожая малітва у касцёле, якая пачынаецца словамі: «Пане, барані мяне ад мяне самога». Думаю, варта такімі словамі часта маліцца. Найбольшы вораг чалавеку вельмі часта мы самі. Мы самі, скажем, сабе шкодзім, карыстаючыся дрэнна нашай вольнай воляй. Абаронца – это першае значэнне. Другое значэнне – Дух Святы, так як тут напісана, суцяшай. Ён суцяшальнік. Суцяшэнне прыходзіць з той свядомасці, што ў мяне я маю надзейнага абаронцу, і ўсё будзе добра. Як чалавек асуджаны, ці чалавек, які знаходзіцца ў небяспецы, я маю добрага адваката, ці чалавек, які за мяне заступіцца. Я маю добрага урача, які пра мяне паклапоціцца, напрыклад. Это той, хто дае суцяшэнне і свядомы, што Бог на маёй старане. Той, хто дае мір у душы. І трэцяе значэнне – это параклета Духа Святога, таго, каго абяцае Jesús. Па-нашаму можна перакласці гэта як прэс-секретар. Ведаем, што такое прэс-секретар. Той, хто выходзіць у пэўнай арганізацыі і ад імя, у касцёле таксама ёсць прэс-секретар, і выступае ад імя, скажем, гэтай арганізацыі ці перад медыямі, даносіць людзям інфармацыю. Гэта павінна быць, скажем, асоба та, якая мае добры кантакт з крыніцай, з дакументамі, з усімі дадзенымі, якая добра ведае сітуацыю. Вось Дух Святы – это той, хто дае нам непасрэдны доступ да самай надзейнай крыніцы, да Бога. Калі мы нешта не разумеем, калі не можам адказаць на нейкія пытанні ў нашым жыцці, Дух Святы дае нам доступ да інфармацыі, да самай надзейнай. І таксама, як з гэтым вірусам, які цяпер перажываем. Я недавно прачытаў артыкул аднаго філосафа, нехта ў інтэрнэце скінуў, который такую думку сказаў, мне вельмі зацікавіла. У нас сёння ніколі не было такога, скажем, такой прорвы, такой пропасці паміж недахопам інфармацыі і вялікай колькасцю інфармацыі. То есть і так много, мы, здаецца, уже столькі ведаем пра гэты каронавірус, і з другого боку нічога не ведаем, што праўда, што неправда. Ніколі такога не было. І вось Дух Святы дае нам доступ да самай надзейнай інфармацыі. Свядомасць, што Бог ёсць побач. І Бог ёсць уладарам жыцця і смерці. Бог ёсць панам, які дае жыццё. Бог ёсць панам, які забірае жыццё. Бог ёсць каралём, які носіць карону, а не вірус. І першая умова атрымання гэтага Духа Святога, яна, здаецца, вельмі простая, але як жа складана, каб яе выканаць. Калі любіце мяне, будзеце захоўваць запаведзі мае. Хто
хоча, хто прагне поўнага жыцця, шчаслівага жыцця, павінен стаць на дарогу Божых запаведзяў. І не выконванне запаведзяў такога рыгарыстычнага, што выконваю для самога выконвання, механічнага. Сёння ёсць у касцёле, на жаль, у хрысціянстве шмат такі нараджаецца падыход крыху неправільны, дзе запаведзі гэта не галоўнае, галоўнае, каб любіў Бога, галоўнае гэта любоў, асабісты кантакт з ім. Гэта праўда, але не можна тут папасці ў капкан. Ёсць нават такія тэолагі, якія выпрацавалі такую тэорыю так званага фундаментальнага выбару, што нашы ўчынкі пры жыцці яны не важны. Ёсць у гэтай тэорыі нешта правільнае, але яна вельмі небяспечная. Галоўна, кожны чалавек пры жыцці павінен прыняць такое фундаментальнае рашэнне на ўсё жыццё, што вось я веру ў Бога. Як гэта акрэсліць в нейкіх межах, спосаб, это такое даволі размытае паняцце. Але вось я раблю выбар, і ён як бы застаецца да канца жыцця. Як прысягу служанскую перад алтаром, абяцаю вернасць да канца, і час ад часу аднаўляем яе, так і тут. Раблю такі выбар на ўсё жыццё. Ян Павел II, святы папа Ян Павел II, 100 год нараджэння, будзем заўтра святкаваць гэтага папы вялікага, ён вельмі асуджаў такую тэорыю. Ён кажа, не можна забываць пра тое, што вера праяўляецца ў канкрэтных учынках, і праяўляецца, любоў да Бога праяўляецца ў канкрэтных учынках, выконванні запаведзяў Божых. Святы Аўгустын, адзін з самых вялікіх абаронцаў веры, тых, хто сам перажыў вялікае навяртанне, ён кажа, любоў апярэджвае захоўванне запаведзяў. Вось што першае. Я люблю, таму што я выконваю запаведзі. Пачынаю выконваць запаведзі і пачынаю любіць. Не, заўсёды першая любоў. Я выконваю запаведзі Божыя не таму, што павінен, таму што я люблю Бога. Калі я не люблю Бога, это будзе для мяне цяжарам. Прымусіць сябе пайсці ў касцёл, прымусіць сябе адрачыся ад граху, да малітвы, да пашаны бацькоў, да адносінаў з дзецьмі добрымі, да таго, каб не забіваць, не красці, не кажу пра цяпер нейкія вялікія ўчынкі. Мы забіваем і словамі, і крадзем час, здароўе і так далей. Для таго, каб не асуджаць, не плеткаваць. Это становіцца для нас цяжарам. Прасцей грашыць, ненавідзець, не любіць. Калі я люблю, гэта перастае быць для нас цяжарам. Это становіцца, скажем, такой удзячнасцю, рэакцыю на адносіну з Богом. Таксама дар Духа Святога. Пустое, холоднае, механічнае выконванне запаведзей – это сіндром старэйшага брата. Памятаем прыпавесць пра сына марнатраўнага, які прыйшоў, навярнуўся, і бацька выбег яму насустрач. А старэйшы што? Старэйшы нават у дом не ўвайшоў. Я ўсё жыццё на цябе працую. Я ніколі не парушыў ні аднаго з тваіх загадаў. І што ты мне? Часам мы так з зайздрасцю такой глядзім на іншых хрысціянаў, на іншых людзей, на нейкія навяртанні, што вось я ўсё жыццё з дзяцінства хожу ў касцёл, малюся, жыву так, як трэба, а Бог мне не благаславіць. А вось гэты грэшнік, ён так раз навярнуўся лёгка, і Бог даў яму такую радасць. Это синдром старэйшага брата. Значыць, я ніколі не любіў. Я не адчуваў тое, што маю ў сваім касцёле, у сваёй веры, не адчуваў гэта сваім. Это было. Я быў наемнікам. Той, хто выконвае абавязкі. Ці ёсць ува мне любоў? Духа праўды абяцае Езус. Пашлё і дасць вам іншага суцяшальніка, каб быў з вамі навекі, Духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць яго і яго не ведае. А вы яго ведаеце, бо ён з вамі ёсць і ў вас будзе. Свет не бачыць Бога, не бачыць Духа Святога. Свет глядзіць інакш, канкрэтна, шукаючы нейкіх доказаў, шукаючы нейкі намацальны спосаб дасведчыць, бачыць нейкай якасці задавальнення. Мы, хрысціяне, глядзім інакш. Вось як мы глядзім? Па-божаму ці па-людску? Наколькі я сапраўды памятаю яшчэ голас Бога. Бог прамаўляе да нас кожнага дня. Гэта яго знакі, это радасць. Это тое, што прыносіць радасць. Часам Божая мова складаная, але яна ёсць. Мы часам прывыкаем у жыцці да такіх нейкіх вялікіх выдарэнняў. Вось рэкалекцыі перажылі. Нешта такое адбылося, нейкі цуд у маім жыцці, нейкае выдарэнне, которое дае мне радасць. І перастаем цешыцца і заўважаць дробныя штодзённыя радасці.
таго, што новы дзень сонейка свеціць, з таго, што нешта атрымалася мне, працы добры дзень прайшоў у вучобе, нейкая добрая думка прыйшла, нешта цікавае прачытаў, паглядзеў, нешта ў мяне спакойна, напрыклад, не зграшыў гэтага дня. І гэтаму радавацца, гэта павінна прыносіць задавальненне, і гэта ёсць мова Бога. А мы часто вось памятаем напрыканцы дня ці напрыканцы месяца, памятаем толькі вось колькі зла было, колькі няшчасця вакол нас. Бог, Дух Святы дае радасць, Ён гаворыць да нас мовай радасці. Ці ведаю я голас Бога, ці памятаю, як Ён гучыць, ці заўважаю Яго. Свет не бачыць Яго і не ведае, а вы Яго ведаеце, бо Ён з вами ёсць і у вас будзе. Ці я бачу сабе гэтую прысутнасць Духа Святога, ці я сам не заглушыў Божы голас. Амэн.